Час няпросты, цэны растуць, сітуацыя нестабільная, але расслабцеся, праблема ў неўзабаве можа паменяць, бо на зямлю ляціць НЛА. Або не НЛА, навукоўцы пакуль не вызначыліся, але гучыць файна. Аб'ект з глыбіняў космасу дыяметрам 20 кіламетраў, як Мангеттан. Хуткі, як думкі перад сном. Гэты падазроны госць атрымаў назву 3I Atlas. Адкрылі яго 1 ліпеня 2025 года. Ён усяго трэці міжзоркавы аб'ект, які калі-небудзь залятаў у нашу сонечную сістэму. Аб'ект па гіпербалічнай траекторыі ляціць з хуткасцю каля 60 км за секунду, настолькі хутка, што нават сонца не здолела яго затрымаць сваёй гравітацыяй. Што гэта такое? Меркаванні навукоўцаў раздзяліліся. Аві Лёб з Гарвардскага універсітэту мяркуе, што гэта можа быць пазаземны касмічны апарат або зонд з іншапланетнікамі, які прыкінуўся каметаю, каб шпіёніць за зямлёю. Гэты аб'ект валодае анамальнымі характарыстыкамі, ненатуральна свеціцца, а таксама можа паскарацца і нават манеўраваць, што не характэрна для натуральнага цела. Аднак некаторыя эксперты вышэйшага гатунку кажуць: супакойцеся, гэта звычайная, хоць і міжзоркавая, але камета. Хвост ёсць, газы ёсць, але як жа манеўры? Але адхіленні ад траекторыі могуць адбывацца за кошт выцеку газаў, якія ёсць нечым падобным да рэактыўнага рухавіка. Які з лагераў бліжэйшы да праўды, а які далейшы, даведаемся зусім хутка. 3I Atlas наблізіцца да сонца сёлета ў кастрычніку, а да зямлі ў снежні. Але галоўнае, што назіраць будзем з вялікай адлегласці, ніякага сутыкнення не будзе. Таму выплочваць крэдыты, гадаваць дзяцей і займацца спортам давядзецца і надалей. Вось чаму зараз верыць, да чаго рыхтавацца, спытаем у доктара філасофіі і рэлятывісцкай астрафізіцы Івана Сіўцова. Іван, вітаем. Прыемна бачыць. Настолькі прыемна, што ў меня ёсць эпіграф. Я напісаў эпіграф для нашай сустрэчы. Я не вучоны, не астролог, але ж пазнаў аб'ект нараз. Аўтарытэтна заяўляю, ляціць на зямлю медны таз. Што ляціць на зямлю? Іван, што гэта? Што гэта? Здаецца, што гэта камета, але некаторыя лічаць, што можа быць гэта проста астэроід, а ён такі каметападобны з'явіўся на выяве, бо там была доўгая экспазіцыя, ён так расцянуўся некалькі. Але большасць людзей лічаць, што камета ўсё ж такі. І звычайна да нас залётаюць якраз з міжзорнай прасторы ўсё ж такі каметы, а не астэроіды. Я павінна зрабіць такую спасылку для нашых гледачоў, як гэта робіць у навінах. Да зямлі з неймавернай хуткасцю набліжаецца нешта загадкавае. Ёсць версія, што гэта штучны лятальны аб'ект, гіганцкі зонд іншапланетнікам, бо ён ляціць з звычайнай скорасцю, хуткасцю і незвыклай траекторыі, і нібыта з боку ад арбіты сонца. Няўжо праўда, што гэта НТВ нейкі. Няўжо праўда, што гэта іншаземнікі да нас ужо прыедуць? Ці могуць быць іншаземнікі? Могуць. Які адсотак маем? Ой, малы, вельмі малы. Але гэта тэарэтычна магчыма, але пакуль што не бачна ніякіх доказаў, бо ён ляціць пакуль што сугуба па балістычнай траекторыі. То бок ён не паскараецца, не замедляецца, ён проста пралётвае нашу сонечную сістэму наскрозь і ўлятае. Адкуда ўзялося вось гэта ідэя, вось гэтая думка, што гэта іншапланетнікі, калі ўсё так вось... І чаму кажаш, што гэта штучнага паходжання? Тут ёсць такі вядомы гарвардскі астраном Лоэб, які лічыў, што пэўна штучнага паходжання быў першы аб'ект, які залятаў у сонечную сістэму з міжзорнай прасторы. Гэта быў Оumuamua у 2017 годзе. І ён вёў сябе некалькі страннавата, бо гэта па ўсіх сведках быў астэроід, але ён пачаў паскарацца, калі ўлятаў ад сонца, і таму ўсё ж такі гэта, пэўна, была ўсё ж такі камета, бо паскарацца могуць толькі каметы. Але гэта было неяк странна у нейкім сэнсе. І зараз ён ізноў-такі падняў хвалю, ізноў-такі, таму што у яго арбіты гэтага аб'екта ёсць некалькі асаблівасцяў. Напрыклад, калі ён будзе найбліжэй да сонца,
то зямля будзе наадварот ад сонца. Ага. На 180 градусаў туды-сюды. То бок мы яго будзем вельмі дрэнна бачыць. А па-другое, ён ляціць блізка да плоскасці экліптыкі, дзе ў нас у асноўным варочаюцца нашыя планеты. І ён будзе пралятаць, блізка, але гэта астранамічна блізка да Марса, Венеры і Юпітеру. Астранамічна блізка, гэта там десяткі мільёнаў кіламетраў, насамрэч. То бок шмат, насамрэч. А да Сонца ў нас 150 мільёнаў кіламетраў. 143. Так. 143 мільёны. У мяне, я ж трывожнік, а вось отой візіт, ён чым скончыўся? Уляцеў. Ніхто не пашкодзіў сваю аўтамабіль, кватэру, дзяўчыну, не развёўся, нічога не было такого. На жаль, так? Няма драмы. Драмы не было. Не, мне падабаецца, калі гэта талерка. А калі гэта талерка? Калі гэта талерка, гіпатэтычна. Ці іншапланетнікі могуць прыляцець к нам з мірам, ці дзеля чаго? Гіпатэтычна. Тут усялякія ёсць меркаванні. Вось якраз такі у апошнія проста гады, калі вось гэты Люцый Сіль напісаў сваю вось гэтую трылогію пра зямлю і пра будучыню і пра тое, як зямляне ваявалі з праксіма-цэнтаўрыанамі, гэта стала папулярнай гіпотэза чорны лес ці цёмны лес. Гэта калі усе цывілізацыі, гэта вось такое вырашэнне для парадокса Фермі. Парадокс Фермі гэта такі, што калі ў нас ёсць нейкія цывілізацыі акрамя нашай зямной, то чаму мы іх не бачым? Вось. І ён кажа такую штуку, што, можа быць, мы іх не бачым, бо як толькі нейкая цывілізацыя становіцца вядомай да іншай цывілізацыі, яна спрабуе яе знішчыць. Вось. І таму у нас такі цёмны лес, і ніхто, не выпірае. Я хочу дадаць, у мяне есть правераная інфармацыя. Чытаю. Ванга нібыта прадсказала кантакт з пазаземным розумам у перыяд з 2025 да 2029 года. Супадзенне? Не, я думаю, што гэта не супадзенне. Ці можна гэтыя факты неяк звязваць? Ці рыхтавацца, нейкія сукенкі рыхтаваць да сустрэчы ўсё ж такі? Кантакт з пазаземным розумам. Кантакт з пазаземным розумам можа быць у любы час, насамрэч, бо пакуль што мы самі да іх даляцець не можам, але яны могуць даляцець да нас. Вось, напрыклад, гэты аб'ект таксама можа быць... Калі маюць тэхналогіі. Дакладна, якраз такі. Вось. Але тут, гэта такая навуковая тэма, якая мае такую доўгую гісторыю. Насамрэч, сімпозіумы былі ўжо ў 1950-х годах, і потым яшчэ былі такія. Вось, насамрэч, дагэтуль ёсць такая ініцыятыва сеці, дзе мы спрабуем знайсці іншапланетны розум. Але, гэта такое, ведаеце, у нейкім сэнсе гульня такая навуковая. То бок, гэта ўсё ж такі мае навуковую аснову, але гэта такія гіпатэтычныя аб'екты, вось, як там, напрыклад, некаторыя часцінкі, якія мы спрабуем знайсці і не можам ніяк знайсці. Вось. І ў гэтым нават меней верагоднасці лічаць у асноўным навукоўцы, чым знайсці вось гэтыя часцінкі. Бо камета больш верагодная. Так. Версія. Больш верагодная версія, што камета. Бо яна такая ўсё ж такі з нейкім такім арэолам. Яна вялікая, якога яна памера, калі там з Гомелем ці з Манхэттанам параўноўваць? Значыцца так. Тут заўсёды праблема ёсць, што мы не ведаем, з якога матэрыялу яна зроблена. Калі гэта такая класічная камета, яна можа быць адносна невялікай. Гэта можа быць там нейкія сотні метраў ці кіламетр у дыяметры. Вось. А калі гэта астэроід, то астэроіды яны больш
цёмныя звычайна, і калі паглядзець на тое, дзе ён знаходзіцца, то атрымоўваецца, што ў яго памер гэта 20 кіламетраў. 20 кіламетраў гэта такі вялізны астэроід насамрэч. І гэта добра насамрэч, таму што ён быў знойдзены вось гэтай самай сістэмай Атлас, а гэтая сістэма Атлас якраз такі прызначана для таго, каб лавіць астэроіды, якія могуць сутыкнуцца з зямлёй. Вось, і мы яго ўбачылі зараз на падыходзе. А вось у Муамуа мы знайшлі, калі ён ужо улятаў. І гэта якраз было для нас недобра, бо калі б ён так у нас праляцеў і ў зямлю ўляцеў, ну, мы б нават не А ведалі. што адбываецца, калі ўлятае ў зямлю? І ці ўлятала нешта ў Ты зямлю? хутка пазнаем. Дыназаўры. Не, ну, каб зразумець, гэта там... Дыназаўраў знішчылі. Наколькі гэта небяспечна, усе памруць, ці, мабыць, нешта? Ну, усе памруць наўрад ці, вось. Не ўсе памруць. Не ўсе памруць. Ну, гэта ж так. залежыць, па-першае, ад памераў каметы. Ці... Ад памераў. астэроіду. Яна можа быць таксічнай нейкай там? Таксічнай, ну, можа быць, але там усё згарыць у атмасферы ці пры імпакце, пры удары. Вось. І там нічога такога звычайна вельмі дрэннага ўсё ж такі не ёсць. То бок радыактыўнасці там не будзе, вось, а калі там нейкі цыянід, які там бывае ў нейкісьці, ён згарыць проста ўсё. Але ж гэта Праблем не будзе. узнімецца хваля вышынёй некалькі Гэта можа кіламетраў. быць, калі Вось 20 гэта ўсё кіламетраў. знішчыць. Колькі, напрыклад, часу, вось, зноў гіпатэтычна, гэта зямля. Сюды падае камета. На супрацьлеглым баку колькі часу застанецца чалавеку, пакуль вось гэтая хваля... Збегчы на Марс? Не, застанецца жыць. А застанецца гэтыя жыць. ўсе памруць, якія? Ну, вось... Ну, вось тут якраз вось памруць. дзе. Так, а вось супрацьлеглы бог. Там, значыцца, спачатку Хуткасць будзе вось гэтай такая хвалі. вось хваля, будзе спачатку паветраная, але яна будзе такая не вельмі моцная, а потым можа дайсці вось якраз такі вада. Вось вада дойдзе там некалькі гадзін, наколькі я памятаю, то бок некалькі гадзін яшчэ застанецца. Ну, гэта практычна будзе вось як цунамі, бо хуткасць волн будзе практычна тое ж самае хвалі. Вось. І хвалі ходзяць вось ад цунамі, вось, напрыклад, на Камчатцы было, вось там яно праз некалькі гадзін дайшло да супрацьлеглага боку акіяну. То бок тут будзе тое ж самае. Але ж дашло. Пішуць, што вось гэтая кульмінацыя назіранняў за тым, што ляціць і, мабыць, нас не заб'е, чакаецца ў лістападзе, снежні 25-го года. І менавіта тады навукоўцы будуць разумець, што адбываецца насамрэч. А гэта будзе дакладна, ці толькі калі яна как-то штурхане нас. Зможам мы назіраць гэта? Да не назіраць. Зможам мы ведаць, што ўжо вось снежань прад калядамі і ўсё. Не рыхтавацца. Падарункі не набываць, напрыклад. Ну, практычна так, бо калі ён проста балістычна пралётвае, дык якраз у гэты час ён будзе найбліжэй да сонца. Вось, гэта будзе не самы добры час яго назірання. Як я ўжо казаў, ён будзе за сонцам якраз. Вось, можна будзе назіраць перад тым і пасля таго, як ён сонца перайдзе. Вось. І вельмі блізка да сонца таксама не вельмі добра назіраць, бо там выпраменьванне ідзе, там карона сонечная і так далей. Але мы будзем ведаць, я думаю, нават хутчэй, бо якраз такі зараз мы удакладняем яго траекторыю, вось, і якраз гэта будзе вельмі інтарэсна.